9 мая – дзень, які адзначен чырвоным колерам не толькі ў календары, але і ў сэрцы кожнага беларуса. Мы ганарымся подзвігамі нашых продкаў, мы памятаем нашу гісторыю і гатовы несці яе ў будучыню. Традыцыйнае свята пачынаецца з вялікага шэсця. За маёй спінай ужо тысячы гамяльчан. У кожнага з іх свая гісторыя, але сёння іх аб'ядноўвае адно – перамога. По центральной части города до Вечного огню у адзінай колонии прайшлі больше за 26 тысяч человек. Ветераны и тыя, хто удзячны ім за мирное небо над головой, прадстаўнікі улады и депутатского корпуса, працоўныя коллективы, громадские организации и моладзь. Узначалі ў колонну шматметровый сцяг перамоги. Той самый штурмовый флаг 150-й стрелковой дивизии, узняты над Рейхстагом. Следом у открытых автомобилях ехали тыя, хто бачыў жахі войны на свае вочы. У Гомелі ўсяго засталіся 42 ветэраны. Сярод іх і Аляўціна Кірычок, якая застала войну маленькой дзяўчынкой. Очень рады, что мы дожили до этого дня. Никогда в жизни нашу страну никто не победит, потому что мы веселые, сильные, работящие, потому что мы любим свою родину, мы любим своего президента, мы любим свою власть. Наши поля, наши города никогда никому не взять. Мы очень рады, что и будем отмечать каждый год, и наши дети, и поколение наше. Все будут помнить. Колонна накіравалася до мемарыяла «Вечны огонь». Тут прайшоў урачысты мітынг і цырымонію складання вянкоў і кветак. 9 мая – дзень, які аб'ядноўвае пакаленні вакол памяці аб гераізме, стойкасці і вялікай перамозе. Гэта не толькі гісторыя, гэта урок, які мы павінны памятаць заўсёды. У гэты важны дзень мы ўспамінаем не толькі герояў, якія вярнуліся з фронту, але і тых, хто застаўся назаўжды ў палях бітваў, заплаціўшы сваім жыццём за мірнае неба над галавой. Пасля мітынгу адбылася агульнанацыянальная хвіліна маўчання. Гомельшчына спынілася на хвіліну, каб ушанаваць памяць загінуўшых у вялікай айчыннай вайне. Свята працягнулася на плошчы Леніна. У адзіным страі прайшлі падраздзяленні сілавых структур гомельскага гарнізона, навучэнцы спецыялізаваных навучальных устаноў і ваенна-патрыятычных клубаў. Усяго 19 коробак, было масава і відовішна. Кадровых офицеров и офицеров запаса для вооруженных сил. Гамельчан і гасцей горада насожам уразіў і парад тэхнікі. Перад гледачамі прайшлі адноўленыя узоры ваенных машын вялікай айчыннай вайны, а таксама сучаснае ўзбраенне. Установка ЗУ-23-2 на базе автомобиля «Урал», предназначенная для противовоздушной обороны. Успаміналі подвиги солдат, танцавалі пад песні перамогі і шмат усміхаліся на святочным канцэрце. Дзень перамогі не проста свята, гэта яшчэ і адзін з самых моцных элементаў патрыятычнага выхавання дзяцей і дарослых. Праздник – это жизнь, знаете, это вот те люди, которые ушли, которые здесь мало осталось, они нам подарили жизнь, и мы должны им благодарны быть. Вот это нашего, знаете, вот, и младшенькое поколение, которое они все, это просто не передать эти слова, знаете, вот это есть 9 мая, понимаете, так что вот, ну просто это не описать словами. 81 год аддзяляе нас ад урачыстых залпаў, якія абвясцілі аб перамозе ў той светлы майскі дзень. Беларусь страціла на вайне кожнага трэцяга, і наша задача не паўтарыць падзей тых гадоў. Здесь, в Беларуси, на Гомельщине, творились, наверное, ужасные вещи. И вот 5 лет работы прокуратуры по геноциду белорусского народа скрываются такие страшные факты, когда немецкая армия уничтожала фактически нацию не только белорусов, русских, украинцев, стирали просто земли. И, казалось, война дошла до безумия. Поэтому, анализируя вот это все и понимая, что, наверное, надо всем, кто может собраться в этот день, прийти и, в первую очередь, отдать дань уважения людям, которые добыли эту победу, и тем невинным жертвам, которые
погибли во время сражений, и были убиты и дети, и старики, и женщины, ни в чем не повинные. Думаю, что кто присутствует на этой площади, кто сегодня шел в колонне, участвовал на митинге, наверное, в душе и в голове правильные мысли. Сделать все возможное, чтобы сохранить мир. Но чтобы сохранить его, надо, наверное, помнить свои корни, помнить правду. Яшчэ одна святочная кропка, урачысты прыём і ўзнагароджання тых, хто унёс значны ўклад ва ўвекавечанне памяці аб вялікай айчыннай вайне. Адзін з узнагароджаных майстар па камені Сергей Романюк, родам з Украіны. У 2015 годзе яго накіравалі ў двухтыднёвую камандзіроўку ў Рэчыцу, а пасля мужчына увогуле вырашыў застацца ў Беларусі назаўсёды. З дзяцінства Сергей быў непарыўна звязаны з архітэктурай. Яго бацька і дзед мастакі па камені. Яны прывілі яму любоў да ваеннай тэматыкі і навучили бережливо относиться до истории. Одной из первых работ – это памятник Яроцкому в деревне Горновка, где собрались 16 детей, где собрались все взрослые, все взяли грабли, лопаты. И мы за день своими средствами установили этот памятник, и очень, вы знаете, оригинальный. То есть дети записали песню. Правда, им немножко тяжеловато было, но по итогу вышло очень оригинально и красиво. У гады вялікай айчыннай вайны савецкі народ праявіў нязломную мужнасць. Ён выстаяў перад смяротнымі выпрабаваннямі і атрымаў вялікую перамогу. Колькі б гадоў не мінула, гэты подзвіг не падлягае забыццю. Вечная памяць у нашых сэрцах будзе заўсёды нагадваць пра мужнасць і самаахвяраванне герояў, якія абаранілі свабоду і мір для будучых пакаленняў. Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, телерадиокампанія «Гомель».